Прэцэдэнт у справе дэкрэту нумар 3 жыхар Гомля падаў у суд на падатковую, якая скіравала яму паведамленне аб выплаце падатку за гэтак званае дармаедства. 53гадовы Александр Сямёнаў, які мае 28 гадоў працоўнага стажу, вінным дзяржаве сябе не лічыць. Справа будзе разглядацца заўтра ў судзе Цэнтральнага раёну Гомля. Дапамагае Сямёнову прававы інспектар прафсаюзу РЭП Леонид Судаленко. Агулам да сканчэння тэрміну аплату падаткаў гэты 20 лютага застаецца ўсяго тыдзень. Але сярод амаль паўмільёна грамадзянаў, якім падатковыя выслалі лісты шчасця, аплацілі збор менш за 50 тысяч чалавек. Праваабаронцы па ўсёй краіне дапамагаюць беларусам адстойваць свае правы перад чыноўнікамі і не плаціць антыканстытуцыйны збор. І, уласна, гэтую тэму абмяркоўваем з Леонідам Судаленко, праваабаронцам з Гомля, які з намі зараз знаходзіцца на тэлефоннай сувязі. Добрый вечар, спадар Леонід. Добрый вечар. Распавядзіце, з чым заўтра ідзеце ў суд, з якой прававой асновай, чаго будзеце дамагацца? Перед судом мы поставили два пытанні. По-перше, мы потребуем от суда признать гэты дэкрэт прэзідэнта аб дармаедах не адпавядаючым Конституции. У суда есть такое право поставить гэтае пытанне перед Конституцыйным судом об тым, что вось той ці іншы нарматыўны акт не адпавядае Конституции. И по-другое, мы просим суд признать Александра Семенова человеком, які прымаў усё ж удзел у фінансаванні дзяржаўных выдаткаў. То бок ён мае на руках перед судом, ён яе пакладзе гэтую квітанцыю аб тым, што ён звыш 1,5 мільёна сплаціў дарожнага збору у 2015 годзе. А гэта азначае, што ён прымаў удзел у фінансаванні дзяржаўных выдаткаў. Ну і на які заход, улічваючы рэзананснасць увогуле ўсёй праблемы з гэтак званымі дармаедамі, разлічваеце? Ці суд можа прыслухацца, ці гэта будзе прэцэдэнт таго, што па сутнасці дэкрэт антыканстытуцыйны? Якія вашы прагнозы на заўтра? Ну так, мы ствараем прэцэдэнта. Не было. Гэта першы такі ў краіне суд, які будзе разглядаць прэтэнзіі шэраговага грамадзяніна да дэкрэта прэзідэнта аб так званых дармаедах. Мы меркуем, что придется ўсё ж нам проходить усе внутренние сродки правовой обороны для того, каб звернуться у Ановский комитет по правах человека, где поставить пытание об тым, что в краине применяется примусовая праца. Да, мы лічым, что у национальной судовой системе, в тым выгляде, у якой яна сёння існуе, цяжка будзе перамагчы ў гэтай справе. Калі ўзяць шырэйшы кантэкст, вось вы казалі, што разам з грамадзянамі напісалі ўжо больш за 170 скаргаў. Уласна, да апошняга дня аплаты падатку застаецца ўсяго тыдзень, і сотні тысяч чалавек усяго разаслалі 470 тысячаў гэтых лістоў шчасця, і, здаецца, 400 тысячаў нічога не плацілі, выглядае на то, што не збіраюцца. Якія далейшыя будуць крокі ўладаў, на ваш погляд, масавыя суды супраць 400 тысяч грамадзянаў? Я уже сказал, еще раз повторяю, конечно, влада, яна нават губляе контроль, что будет далей, да? Вы глядите, практично 10% усяго працаздольнага насельніцтва краіны потребно зараз притягнуть до административной отказности. Это вельмі великая армия, так скажем, своих суграмадзян, якіх потребно покарать, альбо буйным административным штрафом, альбо арештом. Я меркую, арышты ўсё ж улада не будзе прымяняць толькі по той прычыне, што няма пэўнай інфраструктуры, каб вось узяць і 400 тысяч чалавек, паўмільёна чалавек просто ўзяць і пасадзіць на 15 сутак. Напэўна, улада пойдзе по больш мягкаму шляху, так, яна будзе прымяняць вось гэтыя штрафы адміністрацыйныя, кожнага чалавека садзіць на так званы лічыльнік, да, і чалавека записываць у даўжнікі, які ну, а як гэта будзе потым выконвацца, гэта ўжо, напэўна, падатковая інспекцыя не цікавіць. Гэта ўжо ў справу будуць прымаць удзел у справе ўжо судовыя выканаўцы.
Ну, сапраўды, ці нават на штрафы, на стварэнне вось такой арміі даўжнікоў, ці хопіць рэсурсаў, ці не стане вось такое, па-першае, масавае ігнараванне падатку, а па-другое, пасля апрацоўка вось гэтага ігнаравання ўсё ж такі штуршком да адмены дэкрэту. Ці цяпер улады на гэта не пойдуць? Недарма Лукашенко казаў нядаўна, што пажывем яшчэ 2-3 гады з гэтым дэкрэтам. Лукашенко казаў пра 2-3 гады, але насамрэч адміністраванне вось гэтага дэкрэту, яно вельмі цяжка, яно буксуе. Мы ўжо бачылі, што першы тэрмін для сплаты гэтага падатку быў лістапад 16-го году. Потым улада ўсё ж перайшла для таго, каб павялічыць гэты тэрмін до 20 лютага бягучага году. Я лічу, што, напэўна, яшчэ будуць вось у бліжэйшы час нейкія змены ці нават мараторыі на прымяненне гэтага дэкрэту. Пагэтаму я ўсім, хто да мяне звяртаецца, кажу: людзі, плаціць не спяшайцеся, не спяшайцеся. Но пакуль ідзе абскарджванне, гэтыя пені, якія прадугледжаны дэкрэтам, зноў жа прымяняцца да людзей не будуць. Пагэтаму зноў кажу: людзі, не спяшайцеся плаціць. Ну і вось, уласна, пра людзей, якія да вас звяртаюцца. Вы штодзень, я так разумею, маеце дачыненне з дзясяткамі людзей. І што гэта за гісторыя? Хто ў асноўным становіцца ахвярамі гэтага дэкрэту? Ці гэта маці, якія сядзяць дома з дзецьмі? Што гэта за людзі і якія, можа, гісторыі вы чуеце? Да, вельмі багата за гэты месяц, за студзень, за люты, да, вельмі багата я даведаўся асабістых гісторый так званых дармаедаў, якіх тых грамадзян, якіх улада залічыла ў дармаеды. Да, бальшыня, конечно, гэта маці, якія выхоўваюць дзяцей, ці так званыя дома-гаспадыні, да. Вось гэтыя жанчыны, якія прыходзяць, яны нават не тое, што працаваць не хочуць. Яны пасля таго, як выходзяць з дэкрэтнага адпачынку, проста не могуць знайсці сабе працы. Таксама вельмі шмат звярталася маладых спецыялістаў, якія не могуць знайсці працы толькі па той прычыне, што ў іх няма вопыту працы. Да? Вось. Так званых дармаедаў у пэўным сэнсе гэтага слова вельмі малы адсотак. Я б сказаў, што толькі 1% тых людзей, якія прыходзілі да мяне, казалі: не працавалі, не працуем і працаваць не будзем. Вось. Вельмі таксама такі вялікі адсотак людзей, якія працуюць у Расіі, так, працавалі ў 15-м годзе. Зараз яны ўжо вярнуліся да хаты, таму што ў Расіі гэтыя заработкі таксама ўжо зышлі, так. Вось гэты таксама паказчык прысутнічае. Што вы можаце параіць тым, хто вось застаўся яшчэ тыдзень да сплаты гэтага падатку? Напэўна, ёсць людзі, якія з аднаго боку лічаць яго несправядлівым і плаціць не хочуць, а з іншага боку атрымалі гэтае паведамленне і баяцца вось пасля нейкіх наступстваў. Што канкрэтна, якія крокі вы ім параіце зараз зрабіць? Напісаць скаргу? Да, тым людзям, якія, па-першае, прынцыпова не будуць плаціць, прыняць для сябе такую пазіцыю, ці не знайшлі грошай дзеля аплаты гэтага падатку, я рэкамендую уступіць ўсё ж пачаць скардзіцца з падатковай інспекцыяй, прайсці абласныя падатковыя інспекцыі, потым будзе скарга ў суд, і на кожным этапе можна прасіць прыпыніць прымяненне да канкрэтнага чалавека вось гэтых санкцый, якія прадугледжаны дэкрэтам, да, вось, і працягнуць пэўны час. Я ўсё ж спадзяюся, што ўлада прыслухаецца да 10% сваіх суграмадзян і накладзе мараторый на прымяненне гэтага антынароднага дэкрэту. Ну што ж, будзем спадзявацца, што можа пад націскам папяровых скаргаў, а таксама як рыхтуюцца некалькі акцыяў пратэсту, бліжэйшы ўжо 17 лютага, можа пад напорам вулічных пратэстаў таксама пойдуць на адмену гэтага антыканстытуцыйнага дэкрэту. Са мной на тэлефоннай сувязі быў праваабаронца Леонід Судаленко. Дзякуй за інфармацыю, дзякуй за працу, якую робіце ў Гомлі, дапамагаеце людзям прававымі шляхамі вырашыць гэтую, па сутнасці, антыправавую сітуацыю, якую стварыла дзяржава.